Прывітанне, сябры. Нешта мы з вамі ўсё размаўляем пра паўсядзённае, а на неба яшчэ ні разу і не глянулі. А як цудоўна, напрыклад, у жніўні, калі касмічная бездань становіцца цёмнай, ажно густой, і колькі тады можна назіраць сузор'яў, і заўжды прыцягвае увагу да сябе месяц. А ў месяца ёсць свае фазы асвятлення, і кожная з іх мае сваю назву. Пачнем з ветаха. Ветах – гэта такая фаза, калі месяц яшчэ не бачны, ён ужо перажыў свой сход, а затым з'яўляецца маладзік. Маладзік – гэта фаза, калі асветлена правая палова месяца, і ў народзе кажуць, што ён расце, бо ён падобны на дужачку ад літары «Р». А калі ўжо месяц асвятліўся ўвесь, то гэта называецца поўня, на якую выюць заўжды воўкі, а некаторых людзей даймае бяссонніца. А потым месяц пачынае старэць, і называецца ён ужо сход. І да таго ж ён вельмі падобны на літару «С». Даражэнькія сябры, часцей углядайцеся ў неба, там шмат чаго прыгожага. Да сустрэчы!